ЛГБТК і беларуская турма. Беларуская пенітэнцыярная сістэма вельмі актыўна выкарыстоўвае страх у мужчынскай турме быць так званымі апушченымі, падзяляе мужчын на мужикоў і не мужикоў і стварае ўсе умовы, каб падпарадкоўваць людзей да сваіх вельмі жорсткіх, нечалавечых умоваў утрымання. Я б хацела сёння сказаць пра кейс майго сябра, які з Гродна, які зараз утрымліваецца ў бабруйскай калоніі. На момант яго затрымання беларускія гарадзенскія сілавікі выклалі ў інтэрнэт відэа інтымнага характара яго асабістага жыцця. Такім чынам, гэта амаль што быў адзіны прэцэдэнт, калі беларускія сілавікі яны выкарысталі відэа з асабістым жыццём для таго, каб яшчэ да памяшчэння чалавека ў ізалятар альбо ў калонію паказаць яго сексуальную прыналежнасць. Мы адназначна фіксуем гендерную дыскрымінацыю ў беларускай пенітэнцыярнай сістэме, калі людзям в так званай касце апушченых надаюцца такія невыносныя умовы ўтрымання, іх прыніжаюць, дыскрымінуюць, выкарыстоўваюць іх працу як брудную, з імі не вітаюцца. А таксама ствараюцца такія умовы, што людзі самыя просяцца ў ШЗА.